Іх вядуць па жытняй сцяжынцы, 4 пад канвоем з дому, 14 старэйшай дзяўчынцы, 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі ў падвал халодны гоняць цётку, сястру мінае. А мінай — гэта бацька іх родны, бацька родны, мсціўца народны. У чаканні смяротнага часу у падвале дзеці мінае. З імі цётка іх родная разам, ёй таксама расстрэл пагражае. Іх салдат да сцяны прыстаўляе, цэліць кату льняныя галовы. Пачынае сына мінае. Стрэл, упаў хлапчук 3гадовы. Каты зноў пісталет узнімае. На сцяне заложніка ў цені. Вось і ўсё. Перад бацькам мінаю станьце усе бацькі на калені.